Чарга па пітную ваду. У Жлобіне адбылася аварыя на водазаборы. Без ажыятажу беларускія запраўкі забяспечваюць попыт на фоне крызісу ў Расіі. Пад парасонам цыклон Бернадет утрымае халоднае і дажджлівае надвор'е да канца тыдня. Вітаю спадарства, гэта аб'ектыў. Анастасія Русецкая. Запрашаю на выданне. Жлобін і 3 суседнія вёскі вяртаюцца да звыклага жыцця. Там аднавілі водазабеспячэнне пасля камунальнай аварыі, у выніку якой жыхары раніцай засталіся без гарачай і халоднай вады. Камунальныя службы і ратавальнікі змаглі вырашыць праблему да сярэдзіны дня. Руслан Ігнатовіч. Камунальны калапс для жыхароў 75-тысячнага Жлобіна, а таксама суседніх вёсак Саланое, Октябрь і Грабск пачаўся сёння раніцаю. Людзі прачнуліся і выявілі, што краны ў іхных кватэрах і дамах цалкам сухія. Паведамленні пра адсутнасць як халоднай, так і гарачай вады пачалі паступаць у дзяжурныя службы раённага выканкаму каля 5 гадзіны раніцы. Высветлілася, што прычыною была паломка сістэмы падачы вады на буйным гарадскім водазаборы Лебядзёўка. В 4 часу утра из-за технической поломки была прекращена подача воды на водозаборе Лебедёвской в Жлобине, в связи с чем была организована работа комиссии по чрезвычайным ситуациям. На месца аварыі выехала аператыўная група раённага і абласнога ўпраўленняў МНС, 2 адзінкі тэхнікі і 7 ратавальнікаў. Пакуль аварыйная брыгада філіялу Жлобін-водаканал працавалі над ліквідацыяй паломкі і адпампоўваннем вады, мясцовыя ўлады экстрана разгарнулі аперацыю для забеспячэння насельніцтва пітною вадою. У горадзе арганізавалі 5 кропак раздачы. Для буйных гандлёвых цэнтраў, крамаў і рэстарану яшчэ одну цыстэрну накіравалі ў вёску Саланое, дзе жыве больш за 1000 чалавек. Валанцёры прапанавалі дапамогу з дастаўку вады пажылым людзям, а да больніцаў накіравалі спецтэхніку з тэхнічную вадою. Мясцовыя блогеры праз сацыяльныя сеткі супакойвалі жыхароў. Вода бесплатная, потому что многие интересуются, платная ли вода на подвозе. Нет, бесплатная, так что приходите. У нас есть Козлова, ресторан «Космос», да, 3 желания и торговый центр 16 микрорайон. Пока так. Будет новая информация, я расскажу у себя на страничке. То, что знаю я. Не паникуем. Все будет норм. И в отсутствие 3-дневной воды, пожалуйста, не верьте, потому что уже достали присылать эту фигню. Все стараются максимально быстро устранить, поскольку мы все жители этого города, и мы все пользуемся водой. І сапраўды, чуткі пра тое, што горад застанецца без вады на 3 дні, не пацвердзіліся. Ужо бліжэй да паўдня старшыня райвыканкаму паведаміў пра першыя поспехі. Координация коммунальников, МНС и мясцовых предприемствов дала плен. Хочу отметить, что благодаря слаженной работе коммунальных служб, МЧС, помощи Рогачевского молочного консервного комбината, также металлургического завода, нам удалось в кратчайшие меры, во-первых, локализовать последствия нештатной ситуации, а также обеспечить жизнедеятельность нашего города. Першымі ваду атрымалі жыхары вуліцы Першамайскай, пасля чаго сістэма пачала паступова запаўняцца ў іншых раёнах. Аднак ліквідацыя наступстваў аварыі яшчэ не завершаная. Да паўдня заўтра спецыялісты водаканалу будуць праводзіць дэзінфекцыю трубаў. Да гэтага часу ў кранах можа назірацца слабы напор вады, а яе колер можа часова змяніцца. Таму эпідэміёлагі і камунальныя службы настойліва рэкамендуюць жыхарам Жлобіна і суседніх вёсак устрымацца ад ужывання сырой вады з-пад крана. Руслан Ігнатовіч, Белсат. Прыязджаць у Беларусь разам з сем'ямі запрасіў Лукашенка працоўных мігрантаў з Узбекістану. Менск наведаў прэзідэнт гэтай краіны Шаўкат Мірзіёеў. Напярэдадні Лукашенка прымаў калегу ў сябе ўдома, а сёння кіраўнікі 2 краінаў падпісалі дэкларацыю аб стратэгічным партнёрстве і дамовіліся нарошчваць эканамічную супрацу. Мы договорились о принципиально новом подходе в наших отношениях по чувствительным для Узбекистана и Беларуси направлениям сотрудничества. Чтобы наши амбициозные планы были претворены в жизнь, правительство подготовили дорожную карту, план, определяющую основные направления совместной работы на 5-летку. Падпісаны дакумент прадугледжвае пашырэнне кааперацыі ў прамысловасці, сельскай гаспадарцы, інвестыцыі.
лагістыцы ды іншых галінах. Паводле Лукашэнкі Беларусь ды Узбекістан ужо значна прасунуліся ў развіцці стасункаў і цяпер ставяць за мэту павялічыць узаемны таваразварот да $2 мільярдаў. Шаўкат Мірзіёеў заклікаў ствараць умовы для супрацы бізнесу, падтрымліваць прадпрымальнікаў і не перашкаджаць ім. Беларускіх міліцыянтаў з рэгіёнаў сцягнуць пад сталіцу. Міністр унутраных справаў Іван Кубракоў загадаў пераразмеркаваць супрацоўнікаў па ўсёй краіне на карысць Менскага раёну. На нарадзе ў аблвыканкаме ішла гаворка не толькі пра павелічэнне штату міліцыянтаў у ваколіцах Менску, але таксама пра тэхнічныя захады для таго, каб было прасцей сачыць за беларусамі. Зміцер Смак. Для простых беларусаў, якія літаральна кожны дзень сутыкаюцца з міліцыянтамі на вуліцах, дзіўна чуць, што іх занадта мала. Але на нарадзе саміх сілавікоў дэфіцыт кадраў – гэта галоўная тэма. Міністр унутраных справаў нават загадаў перакінуць пад Менск супрацоўнікаў з іншых рэгіёнаў, напрыклад, з Бабруйску. Несоизмеримая нагрузка на сотрудников, поэтому необходимо посмотреть в целом всю республику. И необходимо вводить единицы в Минской РОВД. Колькі канкрэтна ў яго падначаленых Кубракоў не кажа. Гэтыя лічбы традыцыйна сакрэтныя, але перыядычна да публікі трапляюць злітыя міліцэйскія базы. Мінімальныя лічбы пачынаюцца з 46 тысячаў міліцыянтаў, а калі падлічваць з унутранымі войскамі, сілавымі падраздзяленнямі КДБ і памежнікамі, то паводле колькасці сілавікоў на 100 тысячаў насельніцтва Беларусь сусветная лідарка. Нават паводле мінімальнай ацэнкі толькі чыстай міліцыі ў Беларусі удвая больш, чым у ЗША паліцыі разам з шэрыфамі і ФБР. Дык чаму Кубракову бракуе супрацоўнікаў, калі МУС рапартуе пра зніжэнне злачыннасці? Даже если ты оперативник, ты утром сел за компьютер, и вечером ты только встаешь, потому что ты все весь день что-то печатаешь. Запрос на запрос. Нужно написать рапорт на какой-то ответ. Чем больше вот этой вот бумажной всей волокиты, тем лучше, тем это выглядит более солидно. Амаль не трэба пісаць паперак амапаўцам і новым шматлікім падраздзяленням, у якіх галоўная задача фізічна змагацца з праціўнікамі сістэмы. Найбольшы ціск бюракратыі на звычайных участковых міліцыянтаў. Пасля 2020-го менавіта раённай міліцыі дадалі працы ў наглядзе за палітычнымі зняволенымі. Улады не шкадуюць грошай на сваю ахову, адчыняюць новыя будынкі міліцыі, купляюць сучаснае абсталяванне, але ахвочых зрабіцца міліцыянтамі так мала, што праходныя балы ў акадэмію МУС прыйшлося значна знізіць. Сёлета ў Менскім раёне адкрылі новы каледж, дзе з дзяцей будуць рабіць міліцыянтаў ужо са старэйшых класаў. Должны были понятые, многие люди просто-напросто отказывались. Некоторые, когда видели, что ты идешь по форме, они переходили через дорогу. Если бы уровень доверия к милиции был таким, как он должен быть в нормальном государстве, то не было бы всех этих билбордов о том, что ваша милиция там помогает, все остальное. Ну зачем говорить очевидные вещи? Значит, эти вещи сильно не очевидны. И не надо было бы готовить детей прямо со школы, чтобы их потом пытаться забрать. Зрэшты, недахоп працоўных рук міністр Кубракоў загадаў закрываць тэхналогіямі. Калі Менск ужо ўтыканы камерамі, нібы навагодняя ялінка, то ў Менскім раёне адстаюць. Таму кіраўнік МУС загадаў і там зрабіць паўнавартасны маніторынгавы цэнтр. Зміцер Смак, Белсат. Амаль 170 працаўнікоў бракуе на беларускай АЭС у Астраўцы. Паводле рэспубліканскай базы вакансіяў найбольш не стае інжынераў, тэхнічных спецыялістаў і кіраўнікоў. Для асобных пасадаў прапаноўваюць заробкі амаль 10,5 тысяч рублёў да выплаты падаткаў, а таксама службовае жытло. Аднак ад прэтэндэнтаў на такія пасады патрабуюць вышэйшай адукацыі, шматгадовага досведу працы і ў некаторых выпадках адмысловых ліцэнзій. Пры гэтым праблему дэфіцыту кадраў улады збіраюцца развязваць сярод іншага коштам рабатызацыі вытворчасці. Першы намеснік міністра эканомікі Іван Вежнавец заявіў, што выкарыстанне робатаў дазволіць прыкладна ўтрая скараціць патрэбу ў працаўніках. Найперш аўтаматызацыя мае закрануць зваршчыкаў, грузчыкаў, работнікаў шкодных вытворчасцяў, а таксама праграмістаў. Да 2030 года ў Беларусі плануюць давесці ўзровень рабатызацыі да 100 робатаў на кожныя 10 тысяч працаўнікоў.
Белнафтахім не бачыць ажыятажу на беларускіх запраўках на фоне крызісу ў Расіі. Пра гэта заявіў намеснік старшыні канцэрну Уладзімір Сізоў. Азначыў ён таксама гатовасць да росту попыту на паліва, які звычайна здараецца ў перыяд адпачынкаў і сельскагаспадарчых работаў улетку. Няма абмежаванняў на паліва і для суседзяў. Гэта высветлілі нашыя журналісты, патэлефанаваўшы пад выглядам расейцаў на некалькі заправак паблізу мяжы. Конечно, ребят. Если вас на таможню пропустят, какие проблемы? Можно до полного бака с канистрами, только железными, пожалуйста. Нет очереди, я вас буду ждать. Вы приезжайте, заправляйтесь. Все, пытайтесь. Приезжайте, заправляйтесь. Да, можете приехать. Ограничений нету. И очереди нету. Праз дэфіцыт паліва расейцы пачалі ездзіць запраўляцца ў Беларусь. Чэргі на беларуска-расійскай мяжы з'явіліся не толькі на асноўным пераходзе на трасе М1, але і на глухіх дарогах. Пры гэтым экспарт паліва з Беларусі ў Расію ў чэрвені дасягнуў піку і склаў 150 тысяч тонаў. Але ў пачатку ліпеня аб'ёмы гандлю бензінам на пецярбургскай біржы скараціліся ў дзясяткі разоў. А павышэнне цэнаў на беларускае паліва абмежавалі да 0,01% на дзень. Без парасона з дому не выходзіць. Дажджы, холад і парывісты вецер застануцца яшчэ на некалькі дзён. А сёння на Гарадзеншчыне і Меншчыне ішла вялікая прыборка пасля стыхіі, якая ўчора паваліла дзясяткі дрэваў, заблакаваўшы аўтадарогі. Больш пра надвор'е ў гэтыя дні, а таксама пра кліматычныя асаблівасці першага паўгоддзя Юлія Цяльпук. Уначы і сёння да абеду гарадзенскія ратавальнікі 12 разоў выязджалі на прыбіранне з праезнай часткі дрэваў, паваленых цыклонам Бернадет. Стыхія з ветрам да 20 метраў на секунду прайшлася па заходніх і цэнтральных рэгіёнах краіны. Напрыклад, у сталіцы ратавальнікі дапамагалі вывесці 2 паваленыя дрэвы. Беларусь і сёння застаецца ў віры цыклону, бачым на спадарожнікавых здымках Эумедсад. К сожалению, до конца этой недели ничем порадовать не могу. Температурный фон по-прежнему будет с отрицательной аномалией, то есть на 1,4 ниже нормы. Ночью прохладные 9-15, днем от плюс 15 до 24, но самый холодный день вчера мы уже пережили. Наперададні метэаролагі абвяшчалі чырвоны ўзровень небяспекі, звязаны з навальніцамі. Сёння ўзровень памаранчавы. Перад гэтым у Беларусі панавала анамальная спёка з тэмпературою на 4,5 градусы вышэй за климатычную норму. В последние дни июня было невероятно жарко, особенно в западных и южных регионах страны. С 28 по 30 июня температура воздуха местами превышала 35-градусную отметку, что соответствует критерию опасного гидрометеорологического явления. Днём 29 чэрвеня ў Пінску усталявалі нацыянальны тэмпературны рэкорд. Паветра прагрэлася больш чым на 40 градусаў. На ўсіх станцыях Берасцейскай і Гарадзенскай вобласцяў і на асобных станцыях Меншчыны і Гомельшчыны абнавілі абсалютныя максімумы чэрвеньскіх тэмператур. Падчас прэс-канферэнцыі, прысвечанай надвор'ю ў першым паўгоддзі, працаўніца Белгідрамету констатавала. Температурные перепады в течение первого полугодия удивляли нас своими контрастами, меняя наше общее представление о мягком белорусском климате. И по предварительным итогам первое полугодие оказалось довольно холодным, со средней температурой воздуха плюс 4,5 градуса. У студзені-чэрвені сёлета, аднак, нетыпова для апошніх гадоў, сярэдні градус не вырас, а панізіўся. Перадусім праз халодную зіму. Дзякуючы снегу, азімыя культуры вытрывалі маразы. Кліматычная вясна настала на 2 тыдні раней і амаль на месяц раней распачаўся вегетацыйны перыяд. Выпрабаваннем для прыроды і сельскай гаспадаркі паўднёва-заходніх вобласцяў і асабліва Берасцейскай сталася засушлівая вясна и початок лета. В ряде районов Брестской области почвенная засуха сохраняется и на данный момент. Средняя температура почвы увеличилась до 30 градусов, что, конечно, в первую очередь было неблагоприятно для клубнеобразования картофеля и ускорило темпы созревания зерновых культур. На іншых тэрыторыях цяпер месцамі залевы. Напрыклад, у Гарадзішчы ліў дождж з узроўнем ападкаў у 84 мм. Цыклон Бернадет будзе віраваць яшчэ 3 сотняў, пасля чаго цяплейшае надвор'е мае паступова вяртацца. Юлія Цяльпук, Белсат.
Беларуская чыгунка цалкам аднавіла рух цягнікоў гарадскіх лініяў пасля планавага рамонту электравікоў. Ужо заўтра з Менску ў прыгарады зноў пачнуць курсаваць камфартабельныя гарадскія электрацягнікі. На гэтым маршруце яны заменяць саставы серыі R9, якія часова выкарыстоўваліся падчас правядзення тэхнічных работаў. Пасля завяршэння рамонту ў поўным аб'ёме аднаўляецца рух усіх 36 параў цягнікоў гарадскіх лініяў. Яны звяжуць сталіцу з гарадамі-спадарожнікамі на 3 асноўных маршрутах. З Менску да станцыяў Беларусь, Чырвоны Сцяг, Рудзенск і ў адваротным кірунку. Яшчэ летась беларуская чыгунка зняла з маршрутаў на тэрміновы рамонт швейцарскія электрычкі «Штадлер» і польскія дызелі «Песа». Тлумачылася гэта тым, што яны не гатовыя да эксплуатацыі ва ўмовах беларускага надвор'я, а таксама ў выніку заходніх санкцыяў. Футбалісты МЛ «Віцебск» стартавалі ў кваліфікацыі самага галоўнага клубнага турніру Старога свету Лігі чэмпіёнаў з разгромнай паразы. Беларуская каманда саступіла румынскай універсітатэ з буйным лікам 1-4. Старт МЛ у кваліфікацыі запомніўся і палітычным дэмаршам перад стартавым свістком. Адразу некалькі гульцоў румынскай каманды адмовіліся паціскаць рукі супернікам. Падрабязней у наступным матэрыяле. Будем змагацца. Менавіта такімі словамі настройваў сваіх калегаў на еўракубкавым матч абаронца МЛ «Віцебск» Сергей Баланович. Ён стаў самым узроставым футбалістам з тых, што гулялі ў лізе чэмпіёнаў за беларускія клубы. У дзень матчу яму было амаль 39 гадоў. МЛ «Віцебск», які перажыў менш чым за палову года 2 змены галоўнага трэнера, пачаў барацьбу з першага раунду кваліфікацыі Лігі чэмпіёнаў. Першая гульня двухматчавага супрацьстаяння праходзіла ў Вугоршчыне праз санкцыі. Згодна з загадам УЕФА беларусам забаронена прымаць супернікаў на тэрыторыі сваёй краіны. Тэлетрансляцыя матчу была арганізаваная ў Віцебску на плошчы Перамогі. Нягледзячы на халоднае надвор'е, гульню прыйшлі паглядзець даволі шмат заўзятараў. Голам за беларускую каманду вызначыўся Валерый Грамыка. Далей забівалі толькі гульцы універсітатэ, якія і перамаглі 4-1. МЛ стаў першым беларускім клубам пасля Батэ, які быў разгромлены ў дэбютным матчы еўракубкаў. Дарэчы, Батэ таксама ўжо правёў свой першы матч на еўраарэне. У стартавым матчы кваліфікацыі Лігі канферэнцыі клуб з Барысава на выездзе разышоўся мірам з албанскім Эльбасане 1-1. У еўракубкі жоўта-сінія вярнуліся праз 3 гады, сенсацыйна адолеўшы менскіх дынамаўцаў у фінале Кубка Беларусі. Менш чым праз гадзіну белаблакітныя стартуюць у кваліфікацыі Лігі канферэнцыяў. Серэбраны прызёр беларускай найвышэйшай лігі і ўладальнік Кубка Паўночнай Македоніі клуб «Сілекс» пачнуць свой еўракубкавы шлях на нейтральным полі ў балгарскай Стара-Загорэ. Гульні на міжнароднай арэне ў апошнія гады даюцца дынамаўцам вельмі складана. За 4 матчы леташняга еўракубкавага сезону белаблакітныя забілі толькі 2 мячы. Матч «Дынама-Сілекс» стане свайго роду разгравальным перад стартам чарговай сустрэчы на мундыяле. Чэмпіянат свету пасля аднаго дня перапынку зноў выходзіць на першыя ролі. На паўднёвым захадзе амерыканскага Бостону у горадзе Фоксбару у першым матчы 1/4 фіналу сыдуцца каманды Францыі і Марокка. На гістарычным для ўсёй Афрыкі чэмпіянаце свету 2022 года менавіта Францыя спыніла пераможную хаду Марокка, выгуляўшы яго ў паўфінале 2-0. Цяпер жа у намінальных гасцей з'явіўся шанец узяць рэванш і ўмацавацца ў статусе сусветнай топ-зборнай. Пачнецца супрацьстаянне о 23 гадзіне паводле менскага часу. Віталь Бабін, Павел Алейнікаў, Белсат. Владзімір Някляеў адзначае 80-годдзе. Паэт, празаік, грамадскі і палітычны дзеяч для некалькіх пакаленняў беларусаў ён застаецца адным з найбольш аўтарытэтных галасоў нацыянальнай культуры, які паслядоўна адстойвае беларускую мову, незалежнасць і годнасць краіны. Някляеў працаваў журналістам і рэдактарам, быў сябрам і старшынём Саюзу беларускіх пісьменнікаў, узначальваў беларускі пэн-цэнтр. У 2010 годзе балатаваўся на прэзідэнта
і стаўся ахвяраю нападу сілавікоў у дзень выбараў. Жадаем спадару Владзіміру, паэту, які застаецца ў творчым росквіце і прэзентуе новыя кнігі яшчэ доўгіх плённых гадоў. Ты що цяпер? Хай так і будзе, а то не горш. Ну что ж за люди? Вам зваться хочется людьми, те не быть. Те биться в груди, те устать за кревный край. Друзья. Погнали. Давайте выше поднимаем. Я б менш за ўсё хацеў бы, каб на той мяжы, якая вызначае наше быццё з небыццём, я апынуўся ў ролі толькі палітыка. Я нарадзіўся паэтам і збіраюся ім заставацца. Каб лёс вялікай Літвы не стаўся лесам Беларусі. Сёння это не азначае заўсёды. Былі ў гісторыі Беларусі і горшыя часы. І нейкім чынам з дапамогай таго духу, які жыў у нашых продкаў, таго, што яны заклалі ў нашу зямлю, паднялі ў нашы нябёсы, яно захоўваецца. Хай чаша болю не дапіта, ды ўсёй крывёю, што праліта на захад свету і на ўсход, наноў вяртаецца з нябыту краіна наша, наш народ. У аб'ектыве на гэтым ставім кропку. Больш аператыўнай інфармацыі знойдзеце ў нашых сацыяльных сетках, а аналітыку шукайце на старонцы нашага тэлеканалу. Інфармацыйны вечар працягне студыя «Белсат», якую мы правядзём разам з Вітаўтам Сіўчыкам. Рэзалюцыя парламенцкай асамблеі АБСЕ ў справе Беларусі прыгожыя словы палітыкаў, але якія справы? У Польшчы беларусцы адмовілі ў міжнароднай абароне з фармулёўкай, што рэпрэсіі нібыта змяншаюцца. Цяжкія пытанні абмяркуем з кіраўніком каардынацыйнай рады Арчёмам Бруханом праз момант у студыі «Белсат». Запрашаю паглядзець. Заставайцеся, спадарства, з намі. Студыя «Белсат» праз імгненне. Студыя «Белсат» і распачынаем ад нашай галоўнай тэмы выдання. Лукашенка пагроза Еўропе. Гэтак пастанавіла парламенцкая асамблея АБСЕ ў сваёй новай дэкларацыі адносна бяспекі ў нашай частцы свету. Беларусь згадалі як у агульнай дэкларацыі, гэтак і ў адмысловай рэзалюцыі. У цэлым рэзалюцыі парламенцкая асамблея АБСЕ не маюць абавязковай юрыдычнай сілы, але ёсць важнымі палітычнымі рэкамендацыямі для нацыянальных парламентаў і уладаў. Парламенская ассамблея Организации бяспекі і супрацы ў Еўропе на 33-й штогадовай сесіі ў Гаазе ухваліла вялікую Гаагскую дэкларацыю аб бяспецы ў Еўропе і вайне ва ўкраіне, а таксама шэраг асобных дэкларацыяў, сярод якіх адмысловая дэкларацыя аб сітуацыі ў Беларусі. У вялікай Гаагскай дэкларацыі выказваецца занепакоенасць працягам палітычных рэпрэсіяў у нашай краіне. Аўтары дакументу звяртаюцца да ўладаў Беларусі з заклікам спыніць усе адвольныя затрыманні, пераслед актывістаў, журналістаў, моладзі і праваабаронцаў, паважаць правы чалавека і міжнароднае права, ды выконваць свае міжнародныя абавязкі. Таксама дэкларацыя заклікае Беларусь спыніць падтрыманне расійскай агрэсіі супраць Украіны, як вайсковае падтрыманне, так і размяшчэнне расійскіх войскаў на сваёй тэрыторыі. Іншыя краіны дэкларацыя заклікае ўзмацніць эканамічны, палітычны і дыпламатычны ціск на Расію, Беларусь і іншыя дзяржавы, якія падтрымліваюць Расію. Што датычыць асобнай рэзалюцыі ў справе Беларусі, то ў ёй заяўляецца, што пры рэжыме Александра Лукашэнкі Беларусь больш не ёсць фактарам стабільнасці ў рэгіёне, а наадварот крыніцу і пагрозу ў рэгіянальнай бяспецы. Рэжым Лукашэнкі працягвае выкарыстоўваць гібридныя інструменты ціску супраць дзяржаваў АБСЕ, у тым ліку штучна створаны міграцыйны крызіс, запуск метэазондаў, кібератакі і іншыя формы дэстабілізацыі. Таксама ў рэзалюцыі вітаюць пачатак расследавання міжнароднага крымінальнага суда супраць рэжыму Лукашэнкі і заклікаюць дзяржавы АБСЕ падтрымаць расследаванне ды разгледзець магчымасць далучыцца да звароту Літоўскай рэспублікі.
Гаспадарства, і з гэтай нагоды мы задаем вам сёння пытанне. Ці, на вашу думку, уплываюць рэзалюцыі на сітуацыю ў Беларусі? І даем вам варыянты. Так, праз палітыку краінаў, іншых краінаў, якія пасля могуць уплываць на Беларусь. Так, але толькі ў доўгай перспектыве. Не, бо не маюць юрыдычнай сілы, альбо цяжка адказаць. Калі ласка, галасуйце, мы яшчэ вернемся да гэтага апытання. А ўжо зараз у нашай студыі з'явіўся Артём Брухан, спікер Координаційнай рады, намеснік кіраўніка Народнага антыкрызіснага управления. Добрый вечер. Добрый вечер. Чули мы, что парламентская ассамблея АБСЕ приняла адмысловую резолюцию в справе Беларуси, але что это означает? Что будзе з гэтага документу? Ну, па-першае, я хацеў бы пачаць з таго, што парламенцкая асамблея АБСЕ не проста раніцай прачнулася і дэпутаты прынялі рэзалюцыю першую за доўгія часы па Беларусі. Гэта вынік працы дэлегацыі беларускіх дэмакратычных сіл, у склад якой уваходзяць таксама чальцы каардынацыйнай рады. Гэта вынік папярэдняй працы, дзе адбывалася лабіяванне прыняцця такога дакумента, агульнай дэкларацыі і адмысловай рэзалюцыі. Рэзалюцыю нам дапамог арганізаваць, як бы мовіць, каб ее прынялі наш вельмі добры сябра са шведскага парламента, старшыня шведскай дэлегацыі Бьорн Сёдер. Менавіта ён быў дакладчыкам па пытанні гэтай рэзалюцыі. І фактычна тая дэлегацыя ценявая, якая была створана ў мінулы раз у Вене, зараз прадэманстравала першы свой вынік, дзякуючы таму, што сумела наладзіць кантакты з групамі розных дэпутатаў з розных краінаў. І вось гэта прынята Гаагская дэкларацыя, дзе ў пункце 159 узгадваецца Беларусь, працягваючыся рэпрэсіі і неабходнасць выправіць сітуацыю Беларусі, каб змяніць палітыку дачынення да Лукашэнкі. Ну і адмысловая рэзалюцыя. На што гэта ўплывае? Гэта вельмі моцны палітычны сігнал краінам АБСЕ і іх нацыянальным парламентам. То бок зразумела, што юрыдычнай моцы няма ў гэтых дэкларацый і ў гэтых рэзалюцый, але калі, напрыклад, некаторыя краіны захочуць змяніць палітыку дачынення да рэжыму Лукашэнкі ці да беларусаў, якія вымушаны былі з'ехаць, яны і будуць у любым выпадку звяртаць увагу на тыя дакументы, якія прымаў і парламент, Еўрапарламент, і парламенцкая асамблея Рады Еўропы, і, зразумела, парламенцкая асамблея АБСЕ. Гэта такая палітычная надбудова для таго, каб рашэнні, якія прымаюцца ў нацыянальных парламентах, яны ўсё роўна мелі нейкую рамку агульнай палітыкі. Зразумела, суверэннае канчатковае рашэнне прымае той ці іншы парламент, але дэпутаты, якія ўдзельнічаюць у парламенцкай асамблеі АБСЕ, яны даносяць да сваіх партыйцаў пра гэтае рашэнне, пра гэтыя рэзалюцыі. Зразумела, усе будуць спрабаваць ўсё ж такі прытрымлівацца гэтай агульнай палітыкі. То бок гэта не выканаўчая функцыя, а такая задаючая рамку, заканадаўчая моўна. І вот мы глядзім, што нашы гледачы з гэтай нагоды думаюць. Тое, пра што вы кажаце, праз палітыку іншых краінаў, згодныя з вамі 30%. 26% кажуць, што паколькі не мае абавязковай юрыдычнай сілы, то ўсё ж такі не. 15% кажуць так, але ў перспектыве і даволі доўгая яна можа быць. І 30% зноў вяртаемся да палітыкі краіну, цяжка адказаць. І насамрэч, калі мы кажам пра тое, што гучаць нейкія наратывы, якія пасля ідуць у канкрэтныя краіны, то вот пытанне, ці ў гэтых краінах, у палітыкаў гэтых краінах сапраўды дойдуць рукі да таго, каб вырашаць праблемы Беларусі. У любым выпадку Беларусь гучыць на гэтым узроўні, і палітыкі гэтых краінаў, і ў першую чаргу тыя, якія мяжуюць з Беларусі, у іх у любым выпадку гэта будзе ў парадку дня, бо Беларусь сапраўды важная краіна для суседзяў. І тая пункт рэзалюцыі, пункт дэкларацыі 159, дарэчы, ён быў ініцыяваны чэшскімі дэпутатамі сумесна з польскімі дэпутатамі. Вось гэта как бы ініцыятыва, гэта дэманстрацыя таго, што суседзі, гэта для іх прыярытэтная тэма. Адзін з пунктаў рэзалюцыі гэта заклік да іншых краінаў АБСЕ, каб яны разважылі магчымасць далучэння да вось гэтага літоўскага пазову супраць рэжыму Лукашэнка ў міжнародны крымінальны суд. Нагадаю, што гэты пазоў быў складзены яшчэ ў восень 2024 года. Вы пералічваеце дэпутатаў са Швецыі, з Польшчы, з Чэхіі, аднак гэтыя дзяржавы не спяшаюцца далучацца. Гэта пазоў, дарэчы, і праца над гэтым вядзецца з іншымі дэпутатамі, тым больш створана група за дэмакратычную Беларусь на палях парламенцкай асамблеі АБСЕ.
35 дэпутатаў падпісалі дэкларацыю аб стварэнні гэтай групы з 18 краінаў. Зразумела, краіны і ўрады міністэрстве замежных справаў прымаюць канчатковыя рашэнні па такім складаным пытанні, як далучэнне да пазову Літвы ў міжнародны крымінальны суд. Чаму не далучаюцца? Баяцца эскалацыі, не хочуць здарыць? У кожнай краіне розныя прычыны могуць быць. Некаторыя краіны могуць сапраўды баяцца эскалацыі, некаторыя краіны не лічуць гэта зараз перспектыўным для сябе, бо маюць іншыя накірункі больш важныя. Ну і трэцяе, я думаю, што гэта таксама звязана з матэрыяльнымі выдаткамі. Дадаванне да пазову Літвы гэта у тым ліку удзел у фінансаванні самого расследавання. Афіцыйная Вільня наважылася на гэта. Афіцыйная Вільня наважылася на гэта, бо яна лічыла гэта прыярытэтным для сябе. І зразумела, менавіта Літва больш за ўсё атрымала гэтага ціску з боку рэжыму Лукашэнкі, бо беларусаў выштурхоўвалі, бо па сутнасці позыў ён за дэпартацыю і стварэнне атмасферы страху і тэрору ў Беларусі. Але калі мы кажам все ж таки пра магчымасць, што будуць далучаны таксама і іншыя краіны, яны выступяць разам з Літвой. Як вы гэтую магчымасць у адсотках ацэньваеце? Ці ўвогуле гэта магчыма сёння ў 26-м? Я думаю, што цалкам магчыма. Я бы не казаў, што там 90-80%. Паўтаруся, гэта будзе залежыць шмат ад чаго, як будзе паводзіць сабе рэжым Лукашэнкі. Гэта таксама ўплывае. Калі ён будзе дальш працягваць гэты транснацыянальныя рэпрэсіі, гэты злачынствы супраць чалавечнасці, то зразумела і падставаў будзе больш для гэтага. Ну і таксама як будзе развівацца сітуацыя ў расійска-украінскай вайне. Шмат кантэксту для гэтага. Тэкст рэзалюцыі заклікае ўзмацняць санкцыі супраць рэжыму Лукашэнкі, альбо нават прынамсі утрымліваць ты, якія ёсць, пакуль сітуацыя ўнутры краіны не зменіцца. Тым часам днямі палітык лідар руху «Вольная Беларусь» Зянон Пазняк напісаў артыкул, які называецца «Еўрапейскі тупік». Цытую: «Дыктатура цалкам эканамічна пераарыентавалася на Расію, умацавала сваю ўладу і праводзіць сістэмны гібрыдны генацыд беларусаў шляхам татальных рэпрэсіяў народа». І бачым, што і далей таксама цытата ранейшая. Палітыка эканамічных санкцыяў развязу дзеля ліквідацыі Беларусі пад выглядам барацьбы з дыктатурай Лукашэнкі не дала чаканых для Еўропы вынікаў. Спадар Артём, на вашу думку, калі вынікаў нейкіх няма, то ці патрэбныя санкцыі? Ці ёсць вынікі? І вы не зводзіце? Конечно, не пагаджуся. Слухайце, калі хтосьці кажа, што вынікаў няма, гэта не значыць, што вынікаў няма. Гэта па-першае. Па-другое, зразумела, што санкцыйны ціск гэта той працэс, які працягваецца ўжо даволі доўгі час, але сітуацыя ў эканомікі, зразумела, яна пагаршаецца. І гэта вядзе да таго, што Лукашенко ўжо зараз спрабуе камунікаваць з захадам, спрабуе наладзіць гэтыя кантакты, каб папрасіць, каб яны адмянілі санкцыі, каб яны іх знялі. Але для гэтага яму патрэбна, па-перш, змяніць палітыку. Вось гэта дэкларацыя, рэзалюцыя, яна дэманструе гэта. Але ці не было ад пачатку, што санкцыі меліся прывесці да зменаў у Беларусі? Менавіта да таго, каб не Лукашенко дамаўляўся, а каб яго не было? Санкцыі заўсёды ўводзяцца ў адказ на нейкія дзеянні. І яны, іх першая галоўная мэта, гэта змена палітыкі, а не змена рэжымаў. Наратыў, што санкцыі змяняюць рэжымы, я не ведаю, адкуль ён узяўся, гэтага ніколі не было. Санкцыі, яны накіраваны, каб змянілася палітыка рэжыму Лукашэнкі. І, дарэчы, у гэтай дэкларацыі і рэзалюцыі таксама гэта прапісана. Выконваеце патрабаванні маскоўскага механізма АБСЕ, вы вызваляеце палітвязняў, спыняеце рэпрэсіі, і тады будзе зусім іншыя рэзалюцыі і дэкларацыі. Вось так гэта працуе. Парламенцкая асамблея АБСЕ звяртае ўвагу, што прынамсі 600 тысячаў беларусаў былі вымушаныя пакінуць сваю бацькаўшчыну. І вось у гэтым кантэксце варта звярнуцца да яшчэ адной тэмы, бо адна справа гэта дэкларацыі ў высокіх залах, кабінетах, другая справа, што робіцца на зямлі. Так бы мовіць, прэцэдэнт у адмове беларусам у міжнароднай абароне ў Польшчы з небяспечным тлумачэннем. Беларуска атрымала адмову пасля года чакання на рашэнне ў справе. У абгрунтаванні было сказана, што маштаб рэпрэсіяў у Беларусі нібыта змяншаецца. Што гэта можа азначаць для іншых беларусаў у Польшчы? На гэткае пытанне адказала юрыстка Вольга Дабравольская. Давайте паслухаем і вернемся да размовы. Калі мы сёння размаўлялі пра гэта, на твары шэфа ўпраўлення было бачнае здзіўленне. Калі я працытавала гэты кавалак, што ў Беларусі адбыліся выбары, якія, аднак, не былі прызнаныя ніводнай краінай еўразвязу. Ну і таксама, што рэпрэсіі спадаюць. Яны змяняюцца так, але не спадаюць. Гэта вельмі небяспечны кірунак. Гэта толькі пачатак, і таму мы моцна занепакоеныя такой інтэрпрэтацыяй, якую мы цяпер бачым, бо мы не ведаем, да чаго гэта можа прывесці. Гэта можа скончыцца на гэтых некалькіх адмовах, якія будуць абскарджаныя, але можа мець і працяг.
Спадар Артём, я ведаю, што вашыя калегі знаў таксама разам з юрысткай Вольгай Дабравольскай сустракаліся з кіраўніком управлення па справах іншаземцаў у Польшчы і уздымалі гэтую праблему. Але на ваше меркаванне, ці Польшча змяняе сваю палітыку адносна беларусаў? Ну, маё меркаванне, што гэта як прэцэдэнт, хутчэй, выканаўца, чыноўнік мясцовы, проста такую зрабіў велізарную памылку. Я ўпэўнены, што нават і гэтая сустрэча з спадаром Цытрыновічам, прадстаўнікоў дэмакратычных сілаў, яны пасля гэтага адбудуцца некаторыя, можа, дакументы, да, нейкае даручэнне пойдзе, каб больш уважліва разглядаць пытанні, звязаныя з Беларусі. Але чаму такое ўвогуле адбываецца? Чаму чыноўнік можа польскі сабе дазволіць такія словы, што рэпрэсіі ў Беларусі змяншаюцца, і вось выбары былі ў 2020 годзе, але былі яшчэ ў 25-м? Мне складана паведаміць, бо я не разумею, хто гэтым займаўся. Я ўсё ж такі спісваю тут на чалавечы фактар. Калі б мы пабачылі, што гэта, напрыклад, такіх у нас адказаў было 10, 20, 30, туды, конечно, трэба біць такую велізарную трывогу, да? Але зараз пакуль гэта такі адзін інцыдэнт, які трэба разглядаць, і добра, што адразу ідзе рэакцыя. Вось, як вы казалі, да, у вялікіх залах на парламенцкай асамблеі абмяркоўваюцца такія напрамкі, фіксуюцца пазіцыі, потым, на жаль, часам адбываюцца такія кропкавыя рэчы, і вось падчас менавіта гэтых сустрэчаў з Цытрыновічам можна сказаць, ну, глядзіце, у вас тут зафіксавана, нават вашы прадстаўнікі, вашы дэпутаты зафіксавалі, што ў Беларусі адбываюцца рэпрэсіі, а вось тут адбываецца, што нейкі чыноўнік такое прыняў рашэнне. Давайте пераглядаць, давайте вырашаць гэта пытанне. Гэта сістэмная такая праца, парламенцкая на сваём узроўні, выканаўчая структура, кабінет на сваём. Так, але калі мы кажам пра сітуацыю, што сёння ў 26-м годзе значна складаней чалавеку звярнуцца па тую ж міжнародную абарону, бо паўстае пытанне, а дзе ты быў пасля 20-го, чаму ты звярнуўся толькі цяпер? Што можа табе пагражаць? Ці гэта сведчыць пра тое, што людзі, якія цяпер звернуцца, яны сапраўды сутыкнуцца з непаразуменнем і з адмовамі, бо 6 гадоў мінула. Я думаю, што такая рызыка, яна зразумела існуе, як казала экспертка, але я думаю, што мы зможам пераконваць нашых партнёраў у Польшы пра тое, што рэпрэсіі набылі скрыты характар, што яны працягваюцца, што нічога ў Беларусі не змянілася, проста оно прыняло іншую форму. І вось у гэтым кантэксце, думаю, разуменне, дзеля чаго гэта ўсё патрэбна, я думаю, што людзям бачна. Адзінае, што хацеў бы зазначыць, калі б не было, напрыклад, у парламенцкай асамблеі нашай дэлегацыі, то там прысутнічала дэлегацыя рэжыму Лукашэнкі, спадар Рачкоў і Румо. Вам удалося, дарэчы, сутыкнуцца? Не, мы так не перасякаліся, але хацеў бы зазначыць, што яны казалі, што ў Беларусі няма парушэнняў правоў чалавека, і ім вельмі не спадабалася што шведская дэлегацыя звярнула ўвагу і прапанавала гэтую рэзалюцыю, і казалі, што у вас у саміх там парушэнне правоў у Швецыі, а вы нам тут распавядаеце, што ў Беларусі ўсё добра. І вось уявіце сябе, каб не было гэтай дэлегацыі, каб не было працы ў дэмакратычных сілаў, прыязджалі бы вось гэтыя дэпутаты і казалі, слухайце, у Беларусі ўсё добра. І польскія дэпутаты, і чэшскія, і ўсе іншыя дэпутаты бы слухалі гэта і не звярталі на ўвагу. І тады бы вось такіх адмоваў, як разавая зараз адбылася, іх было бы вельмі шмат. Але гэта магло прывесці да змены палітыкі. Ёсць яшчэ адзін момант. Вітаўт назваў, так, 600 000 прагучалі менавіта такія лічбы ў рэзалюцыі, і прапанова беларусаў лічыць асобнай групай, якая патрабуе спецыяльных прававых гуманітарных рашэнняў. Наколькі, на вашу думку, гэта рэальна? Складана. Гэта складана, але у чым вялікая розніца? У нас няма дзяржавы. Дзяржава пазбавіла нас магчымасці атрымліваць пашпарты, то бок звяртацца ў дыпламатычнае прадстаўніцтва. Так, украінцаў складаная сітуацыя, але яны могуць вярнуцца ва ўкраіну і змяніць дакументы ці звярнуцца ў свае консульствы і амбасады. У нашым выпадку такой магчымасці няма. Нас проста пазбавілі дзяржавы. Таму і мы спрабуем данесці да нашых партнёраў, што, глядзіце, у нашай сітуацыі яна вельмі складаная і патрабуе нейкіх крэатыўных падыходаў, больш складаных. Наколькі якая краіна на гэта пойдзе? Ну, вось мы ведаем прыклад Гішпаніі, дзе проста пашпарты пратэрмінаваныя афіцыйна сталі улічваць як дзеючыя пашпарты. Кожны будзе іскаць розныя падыходы, але нам трэба даносіць гэтую пазіцыю да ўсіх парламентароў, да ўсіх краінаў, каб яны ведалі, што беларусы вось у такім стане, у такой сітуацыі. Я яшчэ на момант толькі звярнуся да сітуацыі з людзьмі, якія шукаюць прытулку, у прыватнасці ў Польшчы, бо не раз мы чуем, і я асабіста таксама гэта чую і бачу ў асяроддзі беларускіх эмігрантаў, што складаецца ўражанне, што ў апошнія гады стаўленне пагоршылася, бо калі раней можна было атрымаць міжнародную абарону цягам паўгода, цяпер людзі чакаюць год, паўтара,
2 гады, чалавек нават які выйшаў з турмы, а гэта пытанне і права на працу, і як чалавеку жыць, утрымлівацца. Ці гэта можна неяк карэнна змяніць? Неяк давесці проста да польскай бюракратыі, наколькі беларуская справа ўразлівая і наколькі тут патрэбная нам дапамога? Гэта праца ўжо вядзецца даўно. Тут пытанне ўсё ж такі палітычнай волі нашых партнёраў. Па-другое, тое, што тычыцца велізарнай групы палітвязні, якія былі вызвалены, яны даволі хутка Тыя, хто вядомыя, так, але людзі, якія, напрыклад, міжнародную абарону, я разумею, індывідуальна што такіх, зразумела, больш. І тут у гэтым сэнсе, канешне, даносіцца пазіцыя, што неяк трэба хутчэй гэта ўсё рабіць, але таксама трэба разумець, што польскія чыноўнікі, польская бюракратыя, яна не ўсемагутная, і у іх тут шмат украінцаў, шмат беларусаў, шмат іншых дзяржаў, шмат іншых уцекачоў, якія таксама тут знаходзяцца ў Польшы ў складаным становішчы. І вось наша тэза базавая, што сапраўды мы адрозніваемся ад іх, бо ў нас увогуле няма дзяржавы, і дзяржаўны інстытут фактычна супраць нас змагаюцца ў адрозненне ад іншых. Але гэта змена заканадаўства на ўзроўні ўсёй Польшы, і мы бачым, што тут далёка непростая палітычная сітуацыя, і такі рашэнні патрэбна будзе абгрунтаваць польскаму грамадству. І я не ўпэўнены, што зараз палітыкі пойдуць на гэтыя рызыкі для сябе. Спадар Арцём, напрыканцы размовы хацелася б закрануць яшчэ адну тэму, звязаную з каардынацыйнай радай, якую вы ўзначальваеце. Аліна Харасава заявіла, што вяртаецца ў гэты орган. Прайшоў месяц пасля таго, як з'явіўся прапагандысцкі фільм, дзе паказалі, што нібыта яна згадзілася на супрацу з украінскімі спецслужбамі. Насамрэч гэта былі лукашэнкаўскія спецслужбы. І цяпер яна збіраецца займацца падрыхтоўкай стварэння пастаяннага прадстаўніцтва беларускіх дэмакратычных сіл у парламенцкай асамблеі АБСЕ. Называе гэты праект адной са сваіх галоўных задач. Ці вы падтрымліваеце, па-першае, яны ўвогуле прыход у КР, і ці падтрымліваеце гэта кірунак дзейнасці, каб яна гэтым займалася? Я першыню пра гэта чую, што... На нашай ніве з'явілася сёння такі матэрыял. Яна можа так казаць, але вось гэтай дэлегацыі яна не ўдзельнічала. Я не ведаю, ці можа камусьці дапамагала ў падрыхтоўкі матэрыялу, але пра гэта ўпершыню чую. Што тычыцца яе вяртання, у нас бюракратычна скажу, у нас няма такой функцыі прыпынення ці непрыпынення. Яна фактычна вось як была абраная, так і заставалася чальцом каардынацыйнай рады. Яна не падавала афіцыйнай заявы пра сыход з каардынацыйнай рады, таму застаецца яна дэлегаткай каардынацыйнай рады. Ці камісія па нацыянальнай бяспекі будзе ініцыяваць у дачыненні яе нейкія працэсы, ці іншыя фракцыі, гэта іх суверэннае права, такое рашэнне. Ці захоча яна гэтым займацца, я не ўпэўнены, што дэлегаты падтрымаюць яе як дэлегатку ў склад парламенцкай асамблеі. А ваша ўласнае меркаванне, яна мае застацца пасля гэтага інцыдэнту са спецслужбами в координаційнай раді? Має представляць? Я думаю, што я б на ёй месцы сышоў бы сам з координаційнай рады, але гэта, паўтарусь, як спікер не магу ціснуць ці ўплываць на рашэнне чалавека. А па-другое, займацца міжнароднай працай, я не думаю, што проста за яе прагаласуюць дэлегаты. Дзякуй вялікі, што завіталі сёння ў студыю Белсат. Сергей Брухан, прабачце, калі ласка, Арцём Брухан, спікер Координацыйнай рады і намеснік кіраўніка Народнага антыкрызнага ўправлення, быў госцем студыі Белсат. Яшчэ одна навіна. Пераслед сям'і палітыка Міколы Статкевіча. І тут вось нечаканы бок. Днямі былому палітвязню давялося вызваляць свайго сабаку са спецпрыёмніка на Гурскага. Сітуацыя насамрэч сур'ёзная, бо з яе вынікае, што нехта хоча пазбавіць сям'ю Статкевіча апошняй аховы 2 іхных сабак. Як напісаў Мікола Статкевіч у сваім тэлеграм-канале, невядомыя асобы разламалі непераадольную для 2 ягоных сабак агароджу і тым самым выпусцілі іх на волю. Усё адбылося ў момант, калі гаспадароў не было ў хаце. У выніку аднаго з сабак забралі спецыялісты з адлову, а другі змог знайсці дарогу дадому. Боем на наступны дзень забралі з прыёмніку на вуліцы Гурскага з глухой камеры з абабітымі бляхай дзвярыма з закратаваным акенцам на іх ды надпісам «Ізалятар». Знаёмая да болю карціна, так што ў нашай сям'і з'явіўся яшчэ адзін палітвязень. Бой, нейкая крымінальная сямейка атрымоўваецца.
Паводле Статкевіча, гэта ўжо не першая спроба пазбавіць ягоную сям'ю сабак. Некалькі тыдняў таму рукамі мясцовага выпівохі уначы ўжо была адчыненая брамка да вуліцы, каб сабакі выскачылі праз яе. Але тады жывёліны адлоўленыя не былі і раніцаю вярнуліся дадому. Пасля гэтага Статкевіч памяняў замкі на брамках. Не ведаю, навошта гэта ўсё ім спатрэбілася. Мо сабакі заміналі блізкаму назіранню за домам альбо негалосным візітам у яго, ці хочуць усё ж зачысціць ды прымусіць да эміграцыі адну асобную сям'ю, як гэта яны ўжо паспяхова зрабілі з паўмільёнам беларусаў. Дакладнага адказу Статкевіч пакуль не ведае, але ён усё адно ўражаны маштабамі так званай спецаперацыі для нейтралізацыі двух сабак. Падводзім вынікі саміту НАТО ў Анкары, які напярэдадні завяршыўся. Ці сапраўды альянс стаў мацнейшым пасля прынятых у Турцыі рашэнняў, як НАТО будзе рэагаваць на магчымыя правакацыі, арганізаваныя Расіяй, у тым ліку з тэрыторыі Беларусі. Ці змянілася стаўленне Дональда Трампа да Ўкраіны? І чаму, на думку нашага суразмоўцы, значна больш варта баяцца не словаў пуцінскіх паплечнікаў, а рэальных і патэнцыйных крокаў гаспадара Крамля. Падрабязна разбіраемся ў гэтым у інтэрв'ю нашага карэспандэнта ў Брусэлі Алеся Сіліча з Пітерам Клепе, галоўным рэдактарам выдання brusselsreport.eu. Саміт НАТО ў Анкары завершаны. У выніковай дэкларацыі лідары краінаў альянсу падкрэслілі сваю, як сказано ў дакуменце, непахісную прыхільнасць артыкулу нумар 5 Вашынгтонскай дамовы, згодна з якім напад на аднаго саюзніка разглядаецца як напад на ўсіх. На папярэдніх самітах, як я ведаю, падобны акцэнт не рабіўся. Відавочна, гэта звязана з агрэсіўнай палітыкай Расіі. Акрамя таго, лідары пацвердзілі прынятую раней на саміце ў Газе пастанову аб павелічэнні абаронных выдаткаў да 5% ВУП. Коротко, ці зрабілася НАТО мацнейшым пасля саміту ў Анкары? Відавочна, гэта было звязана з рэзкімі заявамі прэзідэнта Трампа. Ён крытыкаваў Іспанію, скардзіўся, што некаторыя краіны, на ягоную думку, не плацяць сваёй справядлівай долі. Але ўрэшце стала зразумела, што Злучаныя Штаты застаюцца ў НАТО. Яны падтрымалі выніковыя рашэнні і пацвердзілі важнасць артыкулу 5. Гэта азначае, што, нягледзячы на ўсю драму, усё працягваецца ў звычайным рэжыме. Адной з асноўных тэмаў саміту сталася не толькі павелічэнне абаронных бюджэтаў, але і рэзкае нарошчванне вытворчасці ўзбраенняў. Адзін з вайсковых экспертаў у інтэрв'ю мне некалькі дзён таму вельмі вобразна заўважыў, што немагчыма ваяваць 100-доларовымі купюрамі. Іх яшчэ трэба ператварыць у сучасную зброю, боепрыпасы і вайсковую тэхніку. Ці згодныя вы з тым, што менавіта развіццё абароннай прамысловасці сёння робіцца галоўнаю задачай НАТО? Калі гаворка ідзе пра абаронную прамысловасць, то яна, безумоўна, ёсць асноваю гатовасці НАТО да супрацьдзеяння пагрозам не толькі з боку Расіі, але і ўвогуле. І, думаю, справядліва будзе сказаць, што за апошнія некалькі гадоў мы назіраем сур'ёзныя змены. У прыватнасці, Нямецчына значна актывізавала сваю дзейнасць у гэтай сферы. Акрамя таго, у кантэксце НАТО напярэдадні саміту быў абвешчаны цэлы шэраг пагадненняў аб супрацы паміж дзяржавамі-чальцамі альянсу. Ад гэтага выйграе не толькі амерыканская абаронная прамысловасць, але і, відавочна, вайсковая прамысловасць іншых краінаў НАТО. Гэтай тэме пакуль не нададзена столькі ўвагі, колькі яна заслугоўвае, але яна сапраўды вельмі важная. Напярэдадні саміту генеральны сакратар НАТО Марк Руте заявіў, што Беларусь застаецца пад велізарным уплывам Масквы, а пагрозы з яе тэрыторыі неабходна улічваць. Апошнім часам таксама ўсё часцей з'яўляецца спекуляцыі пра тое, што Расія можа паспрабаваць арганізаваць правакацыю з выкарыстаннем тэрыторыі Беларусі або нават увесці абмежаваны кантынгент сваіх войскаў на тэрыторыю Польшчы. Я ўпэўнены, што сітуацыя вакол Беларусі будзе адной з цэнтральных тэмаў многіх дыскусіяў, бо ўсё часцей гавораць пра магчымасць таго, што Расія можа выкарыстаць тэрыторыю Беларусі для нападу на Украіну. Паміж Украінай і Беларусю адбываўся абмен заявамі, і пакуль выглядае, што беларускі рэжым баіцца пайсці на такі крок. Але гэта, безумоўна, выклікае сур'ёзную заклапочанасць, бо калі б гэта адбылося, у гэтую жудасную вайну была б уцягнутая яшчэ адна краіна. Меркавалася, што галоўнымі тэмамі саміту зробіцца вайна ва ўкраіне і ўмацаванне еўрапейскай бяспекі. Аднак нечакана аперацыя США супраць Ірану аказалася ў цэнтры ўвагі удзельнікаў сустрэчы. Associated Press нават напісала, што менавіта ўдары па Іране змянілі атмасферу саміту. Ці можа саміт НАТО нейкім чынам паўплываць на пазіцыю Дональда Трампа ў дачыненні Ірану, ці ён па-ранейшаму будзе рабіць стаўку на сілавыя метады?
Калі раней Іран успрымаўся як тэма, якая не мае нічога агульнага з НАТО, то цяпер, на маю думку, гэта ўжо не так. Перш за ўсё таму, што Трамп пастаянна наракае, як еўрапейскія краіны і саюзнікі з НАТО не падтрымліваюць ягоных дзеянняў супраць Ірану. Акрамя таго, ўсё больш людзей усведамляюць, што калі Іран атрымае ядравую зброю, гэта стане праблемай не толькі для яго суседзяў, арабскіх краінаў ці Ізраілю, але і будзе сур'ёзнай пагрозай для Еўропы. Сёлета Іран здолеў дасягнуць ваколіцаў Диего Гарсия адной са сваіх ракетаў. І гэта атрымалася значна далей, чым многія чакалі. Ужо адзін гэты факт паказвае, што калі нас хвалююць НАТО і еўрапейская бяспека, то, на жаль, Іран таксама мусіць быць часткай гэтага ўраўнення. Адной з самых цікавых падзеяў саміту можна назваць чарговую асабістую сустрэчу Дональда Трампа і Владзіміра Зяленскага. Аднак пасля яе не прагучала якіх-небудзь гучных заяваў або пастановаў. Ці можна сказаць, што галоўным вынікам гэтай сустрэчы сталася самое захаванне палітычнага дыялогу паміж Вашынгтонам і Кіевам? Ці, на вашу думку, за зачыненымі дзвярыма былі дасягнутыя дамоўленасці, наступствы якіх мы ўбачым ужо найбліжэйшымі тыднямі? Сёлета мы бачылі, што Украіна дабіваецца поспехаў. Усё адбываецца вельмі павольна, і сітуацыя, безумоўна, яшчэ можа змяніцца на карысць Расіі. Але, здаецца, менавіта гэта прывяло да пазітыўнай дынамікі, у выніку якой Дональд Трамп стаў прыхільней ставіцца да Украіны. ЗША па-ранейшаму абмяжоўваюць сваю падтрымку Украіны. Аднак я ўпэўнены, што за кулісамі падтрымка застаецца значнай. І гэта не змянілася пры Дональду Трампу. Можна было заўважыць, што сітуацыя пачынае змяняцца. Акрамя таго, працяглыя поспехи Украины у нанесенні удараў па цэлях у Расіі сапраўды маюць значэнне. З іншага боку, менавіта таму, што Путін усё больш аказваецца загнаным у кут, гэта можа зрабіць яго яшчэ больш небяспечным. У выніку сітуацыя ўсё яшчэ застаецца тупіковай, але, думаю, справядліва сказаць, што Дональд Трамп дакладна не стаў ставіцца да Украіны больш негатыўна. Тым часам еўрапейскія краіны працягваюць аказваць Украіне вайсковую падтрымку. Гэта сапраўды дзейсна і дапамагае Украіне, на адрозненне ад санкцыяў. Санкцыі рабіліся з добрымі намерамі, але калі быць шчырымі, давядзецца прызнаць, што яны не прынеслі ўкраіне істотнай карысці. Кажуць, што іх эфект праявіцца ў будучыні. Пабачым. Асабіста я стаўлюся да гэтага скептычна, але вайсковая падтрымка Украіны была і застаецца абсалютна ключавым фактарам. Тым часам краіна таксама значна нарасціла свае магчымасці ў сферы беспілотнікаў. Падчас вайны з Іранам мы ўбачылі, што Украіна стала важным партнёрам для амерыканскіх саюзнікаў на Блізкім Усходзе, якія імкнуцца абараніцца ад іранскага рэжыму і яго нападаў. Таму з увагі на ўсе абставіны я сказаў бы, што гэты год не быў дрэнным для Украіны. Безумоўна, краіна застаецца ў вельмі цяжкім становішчы, але, на мой погляд, сёння ў яе значна больш надзеі, чым было паўгода таму. На фоне саміту ў Анкары з Масквы працягваюць гучаць усё больш адыёзныя заявы. Гэтак міністр замежных справаў Расіі Сергей Лаўроў заявіў, цытую: «Германия ностальгирует по временам, когда она воевала под нацистскими знаменами. Теперь знаменосец Зеленский. Не исключаю, что у него это знамя кто-то хочет отнять и напрямую начать воевать с Россией». Як вы можете прокомментовать гэтую, на мой погляд, высмактанную з пальца параллель паміж сённяшнім НАТО і нацысцкай Нямецчынай? Безумоўна, гэта расійская прапаганда. Яны вельмі любяць гаварыць пра нацыстаў. Думаю, гэта сведчыць пра адчай. Я не стаў бы занадта хвалявацца з гэтай нагоды. Тое ж самае тычыцца і прапаганды на расійскім тэлебачанні, дзе ўвесь час гавораць пра ядравую вайну. Аднак значна большую заклапочанасць выклікае іншая. Калі Украіна сапраўды настолькі паспяхова заганяе Пуціна ў кут, то загнаны пацук можа пайсці на вельмі небяспечныя крокі. Таму нам значна больш варта турбавацца менавіта пра гэта, а не пра вар'яцкія заявы расійскіх высокапастаўленых чыноўнікаў. З Масквы прагучала яшчэ адна, яшчэ больш дзіўная заява з вуснаў так званага расійскага сенатара Григорія Карасіна, які, як паведамляе тэлеканал «Дождь», заявіў, цытую, хаця, прызнацца, мне цяжка перакласці гэтую цытату на ангельскую мову: «НАТО пора бы без суеты задуматься. Безудержная эскалация напряженности и ее все возрастающее бюджетное субсидирование в странах блока неизбежно усугубят ситуацию. Европу маниакально подталкивают к большой войне против России». Кто, паводле Карасина, на вашу думку, сегодня маниакально подштурховывает Европу до великой войны супраць России? Трамп, так он же миротворец. Марсиане, черные космичные диры. Кто?
Думаю, тут я могу просто спаслаться на свой попередний отказ. На российском телебачении увесь час гучаць падобныя клоунскія заявы ад другарадных палітыкаў. Сенатары ці іншыя чыноўнікі, яны не маюць ніякай рэальнай улады ў Расіі. Урэшце, у гэтай краіне есть толькі адзін чалавек, які прымае ўсе галоўныя рашэнні. Таму мяне значна больш турбуе тое, што кажа і асабліва што робіць менавіта ён, а не ягоныя саюзнікі і паплечнікі. Вяртаемся ў Беларусь і пераходзім да нашай сталай рубрыкі «Навіны рэгіёнаў», якую мы рыхтуем сумесна з рэдакцыяй МБГ Медыа. І распачынаем з любімай тэмы Лукашэнкі «Каровы ў гнаі». Гэтым разам бруднае быдла было заўважана ў кароўніках вёскі Вуглы Капыльскага раёну на Меншчыне. Відэа з'явілася ў сацыяльных сетках у суправаджэнні гнеўнага каментара. Маўляў, як можна так абыходзіцца з жывёлаю? Першапачаткова аўтарка відэа напісала, што на яе думку утрыманне кароў у калгасах – гэта кашмар. Ні ежы, ні вады, ні магчымасці прылегчы. Жанчына абурылася, што ў гэтым брудзе нараджаюцца маленькія цяляты. Нават недахоп працаўнікоў у калгасах не павінен даводзіць кароўнікі да такога стану. Аўтарка відэа прасіла сваіх падпісчыкаў зрабіць максімальны рэпост, але праз нейкі час яна сама выдаліла гэтае відэа. Відаць, яно ўсё ж такі дайшло да каго трэба. Столькі часу змагаецца ўладная адміністрацыя за чысціню ў кароўніках, і, дарэчы, гэта слушная справа, але мне здаецца, што пакуль будуць калгасы, пакуль не будзе прыватнай гаспадаркі моцнай, то, на жаль, будзем назіраць такія непрыгожыя карціны, што жывёлы брудныя, альбо што жывёлы ўвогуле нават здыхаюць масава, мы гэта таксама часта бачым у рэгіёнах. Другая таксама праблема – гэта тое, як выглядаюць вуліцы нашых гарадоў. Моцны дождж перакрыў мост праз раку Дубравінку ў Магілёве, а дакладней ягоную пешаходную частку. Пешаходы не могуць прайсці праз мост, а ўлады, якія толькі-толькі скончылі маштабнае добраўпарадкаванне поймы Дубравінкі, зноў мусяць распачынаць тое самае. Ситуацию знял на видео и прокомментовал мясцовый жыхар. Давайте послушаем. Вопрос тысячелетия, как мне здесь пройти? Просто пошел небольшой дождик. Зимой здесь, кстати говоря, был ад. И там был ад. Оно не, когда снег таял, и вот невозможно его пройти. И здесь прямо реально глубоко. Я не знаю, по перилу придется идти, но что-то стрёмно. Прошел держать за эту фигню, и в итоге, что последствия, поцарапал руку. И сломалась эта штука. С этой стороны тоже залило, и нанотехнологии придумали здесь. Такие плиточки идешь, и все, ноги не мочишь. А вось у Мазыры ніякі дождж не перашкода адкрыць атракцыёны. На відэа трапіў момант, як мазырчукі стаяць у вялізнай чарзе на атракцыёны пад праліўным дажджом. У каментарах жартуюць, што відэа наглядна паказвае, наколькі востраў Мазыры не хапае сучасных забаваў. 3 ліпеня ў мазырскім парку «Перамога» адкрылі два новыя атракцыёны – «Мікс» і «Лятаючая талерка». Палёты на іх даволі экстрэмальная справа. На роліку бачна, як дзясяткі людзей з парасонамі цярпліва чакаюць сваёй чаргі да арэляў. У каментарах многія тлумачылі ажыятаж тым, што ў горадзе падобных забаваў не было дзесяцігоддзямі. Раней жыхары масава скардзіліся на стан парку «Перамога», дзе большасць старых каруселяў даўно не працавала, а сам парк многія называлі састарэлым. На адкрыцці каруселяў у Дзень незалежнасці, то бок той, які адзначаецца афіцыйна 3 ліпеня, улады паабяцалі і надалей абнаўляць парк. Я вось толькі хацеў на момант вярнуцца да гэтага відэа з Магілёва. Ёсць такая вось покуска, што патрэба гэта маці вынаходніцтваў. І там разлітая гэтая вада, хтосьці паставіў гэтыя пліткі, каб можна было пераходзіць праз гэты мост. Вада знізу Дубравінка, вада зверху ад дажджу, што ж. Але ж трэба ж неяк ратавацца. Добра, што людзі знаходзяць сітуацыю, знаходзяць, што гэтым рабіць, хаця так, канешне, не павінна быць. Спадарства, на пачатку нашай студыі мы задавалі вам пытанне, ці ўплываюць рэзалюцыі на сітуацыю ў Беларусі. Прагаласавала 65 чалавек, і з іх 32% лічаць, што так уплываюць праз палітыку краінаў. 18% лічаць, што так уплываюць, але толькі ў перспектыве. 26% выказваецца, што не ўплываюць, бо не маюць юрыдычнай сілы рэзалюцыі, і 23% тых, хто прагаласаваў, мяркуе,
што адказаць у гэтай справе адназначна цяжка. Дзякую ўсім, хто прымаў удзел, хто глядзеў таксама выданне аб'ектыву і студыі Белсата. Сёння ставім кропку. Для вас працавалі Анастасія Русецкая. А таксама Вітаўт Сіўчык. Зычым спадарству добрага вечара і заставайцеся з Белсатам.